праходзячы, Езус убачыў чалавека, сляпога ад нараджэння. І вучні спыталіся яго, кажучы: рабі, хто зграшыў, ён ці бацькі ягоныя, што ён нарадзіўся сляпым? Езус адказаў: ні ён не зграшыў, ні бацькі ягоныя, але сталася гэта дзеля таго, каб праз яго выявілася справа Божая. Пакуль дзень, нам трэба рабіць справы таго, хто паслаў мяне. Надыходзіць ноч, калі ніхто не можа рабіць. Пакуль я на свеце, я святло свету. Сказаўшы гэта, ён плюнуў на зямлю, зрабіў са сліны гразь і намазаў гразю вочы сляпому і сказаў яму: ідзі і абмыйся у купальні Сілаам, што перакладаецца пасланы. Той пайшоў, абмыўся і прыйшоў відушчы. А суседзі, тыя, хто бачыў яго раней, жабраком казалі: ці не гэта той, які сядзеў, жабраваў? Адныя казалі: гэта ён, а іншыя: падобны да яго. Але ён сам сказаў: гэта я. Тады пыталіся ў яго: як жа адкрыліся твае вочы? Той адказаў: чалавек, якога завуць Езус, зрабіў гразь, памазаў вочы мае і сказаў мне: ідзі ў Сілаам і абмыйся. Я пайшоў, абмыўся і стаў бачыць. І сказалі яму: дзе ён? Ён адказаў: не ведаю. І павялі яго тады, што нядаўна быў сляпы, да фарысеяў, а ў той дзень, калі Езус зрабіў гразь, адкрыў яму вочы, быў шабат. І фарысеі зноў пыталіся ў яго, як ён стаў бачыць. І ён расказаў ім: гразь паклаў мне на вочы, я абмыўся і бачу. Тады некаторыя з фарысеяў казалі: не ад Бога гэты чалавек, бо не захоўвае шабату. Іншыя казалі: як можа грэшны чалавек чыніць такія цуды? І падзяліліся яны. І зноў жа кажуць сляпому: а ты што скажаш пра яго, бо ён адкрыў табе вочы? І ён адказаў: гэта прарок. Аднак юдэі не паверылі, што ён быў сляпы, і стаў бачыць, пакуль не паклікалі бацькоў таго, які стаў відушчым. Яны спыталіся ў яго, кажучы: гэта ваш сын, пра якога кажаце, што нарадзіўся сляпым? Як жа ён цяпер бачыць? Бацькі ягоны адказалі: мы ведаем, што гэта наш сын, і што нарадзіўся сляпым, але якім чынам ён цяпер бачыць, не ведаем, і хто адкрыў яму вочы, не ведаем. Спытайцеся яго самога, ён дарослы, сам пра сябе скажа. Так адказалі бацькі ягоныя, таму што баяліся юдэяў, бо юдэі ўжо змовіліся адлучыць ад сінагогі таго, хто вызнае Езуса як месію. Вось таму бацькі ягоныя сказалі: ён дарослы, спытайцеся ў яго самога. Тады другі раз паклікалі чалавек, які быў сляпы, і сказалі яму: аддай хвалу Богу, мы ведаем, што той чалавек грэшнік. Ён адказаў ім: ці грэшнік ён, не ведаю. Адно ведаю, што я быў сляпы, а цяпер бачу. Зноў сказалі яму: зрабі, што зрабіў ён з табою, як адкрыў табе вочы? Ён адказаў ім: я ўжо казаў вам, а вы не слухалі. Навошта зноў хочаце пачуць, хіба і вы хочаце стаць ягонымі вучнямі? Яны зняважыліся яго і сказалі: ты ягоны вучань, а мы вучні Майсея. Мы ведаем, што Майсеем размаўляў Бог, а вось тое, адкуль мы не ведаем. І адказаў ім гэты чалавек: менавіта гэта і дзіўна, што вы не ведаеце, адкуль ён. Ён адкрыў мне вочы. Мы ведаем, што Бог не слухае грэшнікаў, а таго, хто пабожны і выконвае волю ягоную, таго слухае. Адвеку не было чутна, каб хто адкрыў вочы сляпому ад нараджэння. Калі б ён не быў ад Бога, нічога не мог бы зрабіць. Сказалі яму адказ: у грахах ты весь нарадзіўся, і ты яшчэ наш вучыш, і выгналі яго прэч. Езус пачуў, што выгналі яго прэч, знайшоў яго і сказаў: ці верыш ты ў Сына чалавечага? Той адказаў: а хто ён? Пане, каб я паверыў у яго. Езус сказаў яму: ты ўжо бачыў яго, гэта той, хто гаворыць з табою. І ён сказаў: веру, пане, і пакланіўся яму. І сказаў Езус: на суд прыйшоў я ў гэты свет, каб невідушчыя бачылі, а відушчыя сталі сляпымі. Пачулі гэтыя некаторыя з фарысеяў, якія былі з ім, і пыталі ў яго: няўжо і мы сляпыя? Езус адказаў ім: калі б вы былі сляпыя, не мелі б граху, але цяпер, кажацца, бачым, і застаецца грэх ваш. Гэта слова Пана. Хвала табе, Хрыста. Дарагія браты і сёстры, вельмі часта можна пачуць ад кожнага з нас, тут прысутных і не толькі, як мы часам асуджаем другіх людзей. Часам мы видим якісь дрэнныя паступкі іх, грахі.
можа, штосьці ён неправільна зрабіў, і пачынаем пра гэтага чалавека з сяброўкай, сябрам размаўляць, абгаварваць яго. І тады паўстае такое пытанне, ці мы часам не з тымі закрытымі вочамі, пра якое гаворыць сённяшняе Евангелие. Бо Бог бачыць інакш, чым людзі, чым кожны з нас тут прысутны. І хоча сапраўды адкрыць нашыя вочы на тую праўду, каб мы таксама былі бы ведушчымі, которые видяць усё, што трэба і як трэба паступаць. І ў першым чытанні з кнігі Самуіла мы чуем пра выбар Давіда. Калі прарок глядзеў на сыноў Есея, ён натуральна звяртаў увагу на тых, хто моцны, высокі, прыгожы, уражлівы, як кожны з нас. Калі хтосьці з кім хоча пазнаёміцца, асабліва если хлопец з дзяўчынай альбо дзяўчына з хлопцам, але ён пачуў потым голас у сваім сэрцы: не зважай на іх аблічча, на іх рост, бо чалавек глядзіць на тое, што бачна звонку, а Бог глядзіць на сэрца. І выбар падае, як мы пачулі, на малодшага Давіда, пастуха, ад якога ніхто не чакаў, што ён будзе выбраны. І гэта першы важны урок, бо Бог бачыць глыбей, чым нашыя чалавечыя вочы. І гэты вялікі пост, які мы перажываем, гэта час нашага пераўтварэння, час нашага навяртання і пастаяннага вяртання да Пана Бога. Могуць быць моманты, калі мы расчараваныя ў сабе, калі мы глядзім на сябе і думаем: зноў у нас в маім жыцці не атрымалася. Зноў не атрымалася, і Бог, напэўна, стаміўся ад мяне, бо я прыходжу, наракаю, прашу дапамогі. Але ён бачыць інакш, дарагія браты і сёстры. Ён глядзіць на кожнага з нас, на сваё дзіця, з любоўю і міласэрнасцю. Ён хоча таксама, каб мы прыходзілі б не толькі просячы, але асабліва, каб мы прыходзілі б дзякуючы за тое, што мы атрымалі ў сваім жыцці. Хіба ў першую чаргу за тое, за наша жыццё, якое мы маем. Што мы жывем на гэтым свеце, што мы здаровыя, што мы можам прыходзіць да яго і быць разам з ім. І падобная праўда адкрываецца ў сённяшнім евангельскім чытанні пра аздараўленне чалавека, якого мы пачулі. Ён нарадзіўся сляпым. Czyli ён не мог нічога бачыць ад самога нараджэння. Спачатку вучні глядзяць на гэтага чалавека і задаюць такое тыповае чалавечае пытанне: хто зграшыў, хто вінаваты, што гэта чалавек, што гэта дзіця нарадзілася сляпым? Яны шукаюць вінаватага, яны ўспрымаюць пакуты як пакаранне. Аднак Езус цалкам змяняе пункт гледжання іх. Ён гаворыць, што ні ён, ні бацькі ягоныя не зграшылі, але каб праз яго сталі бачнымі справы Божыя, якія цяпер будуць дакананыя. Яны шукаюць вінаватых, яны ўспрымаюць гэтыя пакуты. Таксама і часам і мы. Але, можа, трэба болей прасіць Бога, каб ён адкрыў нашае сэрца і паказаў, навошта ён дапускае гэтыя пробы, гэта ўсё ў маім жыцці. І адбываецца цуд, які мы убачылі. Сляпы пачынае бачыць. Але парадокс заключаецца ў тым, што сляпы пачынае бачыць усё больш і больш. У той час, як тыя, хто верыў, што можа бачыць, так як фарысеі, яны заламаліся. Вельмі часта таксама можна убачыць і з намі. Калі здаецца, што я пабожны чалавек, што я прыходжу да касцёла, але часам здараецца так, што маё сэрца закрываецца на праяву Пана Бога. Я гляджу, але не бачу яго, или я не хачу адкрыць сваё сэрца. І сённяшняе Евангелие прыпамінае кожнаму з нас: паглядзі на сябе, на свае паступкі. Адкрый свае вочы, прасі дапамогі ў Бога, каб ён адарыў бы той ласкай, каб ты быў відушчым, который видіць, як трэба ісці, якой дарогай нас вядзе Пан Бог. І гэта трагедыя духоўнай слепаты. Чалавек можа мець здаровыя вочы, як кожны з нас прысутны, і ўсё бачыць, але не бачыць самога Бога. Не бачыць праўды пра сябе і не заўважаць часам дабра ў іншых людзей. І вось чаму святы Павел кажа ў другім чытанні: вы калісьці былі ў цемры, а цяпер вы святло ў Богу. Паводзьце сябе,
як дзеці святла. Вялікі пост гэта менавіта пераход ад цемры да святла. Каб мы гэты пераход таксама зрабілі б, каб мы адкрылі б яшчэ больш сваё сэрца на Пана Бога. Сённяшняя Евангелія паказана нам яшчэ адну рэч. Аздараўленне вачэй гэта не толькі пачатак шляху, але это першую чаргу навяртання. Бо гэты сляпы чалавек, калі яго выгналі фарысеі, пабожныя людзі на той час, бо яны не хацелі верыць у гэта, а яшчэ гэта было зроблена у дзень святы, у шабат. Ён не ведаў, што рабіць, але яго знаходзіць Езус. І гаворыць, ці верыш ты ў Сына Чалавечага? Ён нават не ведаў, хто гэта такі. І калі натрывае гэтую тайну, ён пачынае так веру, пакланяецца яму. Магчыма, вялікі пост гэта менавіта той час, каб задаць сабе некалькіх такіх простых пытанняў, дарагія браты і сёстры. На што я гляджу ў сваім жыцці? Ці здольны я бачыць там, як Бог сваім сэрцам? Ці не падобны я часам да тых фарысеяў, якія ўпэўненыя, што ведаюць усё, што яны вышэйшыя ад другіх людзей? А можа, і ў маім жыцці ёсць людзі, якія я даўно аднёс тую катэгорыю, якія мне не патрэбныя, з якімі я не хачу сустракацца. Можа, гляджу на кагосьці толькі праз прызму яго памылак, мінулага, слабасцей. Дарагія браты і сёстры, сёння ў гэтай Еўхарыстыі папросім о 3 рэчах Пана Бога. Па-першае, аб вачах, якія бачыць нашым сэрцам. Гэтак жа, як Бог бачыў сэрца Давіда. Па-другое, аб святле веры, якая выводзіць нас з цемры, пра якую гаворыць святы Павел. І па-трэцяе, аб мужнасці, каб у нашым свеце, часта пагружаным духоўную сляпату, мы маглі нанова паказаць людзям Хрыста, паказаць сваімі паступкамі, сваім жыццём. Таму што найвялікшы цуд сённяшняя Евангелія гэта не толькі аздараўленне вачэй, але найвялікшы цуд гэта тое, што чалавек сустрэў Езуса і паверыў яму, пашоў дарогай сваёй веры, дарогай сваёй святасці. І менавіта да гэтага вядзе нас вялікі пост. Амен. Вызнаем цяпер нашу веру, веру адзінага Бога. Народнага, Гайца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і нашага збаўлення зышоў з неба. Іўся Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам. Кружаваны таксама за нас пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на 3-й дзень уваскрос, паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых. І яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў, веру адзіны святы каталіцкі апостольскі касцёл, вызнаю адзіны хрост грахоў, чакаю воскрешення памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амен. Перажываючы час Великого посту і поўнае святого запалу, узнесем свае малітвы і просьбы. Молімся за святы касцёл, каб нёс людзям Божае прабачэнне і надзею на новае жыццё. Цябе просім. Молімся за спаведнікаў, каб усім духоўна прыгнечаным яны ўмелі дапамагчы перадаць Божае суцяшэнне. Цябе просім. Слухай нас, Пане. Молімся за нашу краіну, каб будавала сваю будучыню на хрысціянскіх каштоўнасцях. Цябе просім. Слухай нас, Пане. Молімся за тых, дзякуючы каму мы прыйшлі да веры, каб меў вечнае жыццё.
жыццё, каб меў вечнае, жыццё, каб меў вечнае. Молитесь, браты и сестры, как мою вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Милосердный Боже, мы с радостью приносим Тебе дары на ахвяру, якая нас оздоровляя. Покорно Тебе просим, да поможи нам с глубокой верой и належной пошаной складать сие за збавление всего свету, праз Христа Пана нашего. Амен. Пан з вами, І з Духом Твоїм угору серце. узносім їх до Пана. Подякуємо Пану Богу нашому. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойче, Всемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён святло, якое прыйшло на свет, каб кожны, хто верыць у Яго, не хадзіў у цемры, але меў святло жыцця. Пра сакрамент Святого Хросту Ён вызваляе нас з цемры граху, каб мы былі дзецьмі святла. Таму неба і зямля спяваюць Табе новую песню хвалы. І мы з усімі хорамі анёлам праслаўляем Цябе разам з імі, усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, небо і земля, полные хвалы Твоей, Хосанна на вышинях, благословленный той, что приходит у имя Пана, Хосанна на вышинях. Сапраўды, Боже, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму ў єднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Jesús Христос уваскрос і спасал на апостол Духа Святого, праз Христа просім Цябе, усемагутны Боже. Асвяці гэтыя дары расой Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Jesúsa Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце, ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і зноў тыя падзяку складаючы падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і з многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресенье и чекаем Твоего прийстя у хвале. Успоминаючи смерти з мертвих повстання Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя і келих збавлення. Дякуючи, що вчинив нас годними стоять перед Тобою і служить Тобі. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой, розсеяний по всім світі. Удосконали його в любові, разом з папом нашим Львом XIV, біскупом нашим Владимиром і всім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які паснули в надії на воскрешення, і про всіх, хто Твоєю ласці дійшов з гэтага світу. І дозволим бачити світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб ми заслужили удел у житті вічним, у єдності з Найсвятейшою Богородицею Панною Марією, со святими апостолами і всіми святими, які спрадвеку подобалися Тебе, каб з ними ми хвалили і прославляли Тебе, про Сина Твоего, Jesúsa Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тобі, Боже Отче всемогутний,
у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Просим Отца Небесного, как отпустил нам грехи и заховал нас от злого. Ойче наш, который есть у небе, тися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, в небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного нам сегодня. Пусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, збав нас от злого. Просим Тебя, Пане, збав нас от усяго злого, дай ласкаво супокой дни наши. Да поможи нам милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху, и захованы всякого неспокою чекали исполнения счастливой надеи и пристя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христос, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважая на грехи наши, или на веру Костела Твого, и будь ласкавый, згодно с Твоей волей, одарить Его супокоем и едностью, який живеш и владариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим Передайте ближнему знак супокою. покой нам всем. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликаные на вечеру ягоною. Пані, я не марти, как ти войшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Бог человеком стал для нас, переменить хотел свет. Пане, приди, будь помеж нас у кожный час. Пане, приди, будь помеж нас у кожний час. Пане, вучив ти кольки раз, що ми, брати і сестри. Пане, приди, будь помеж нас у кожний час. Пане, приди, будь помеж нас у кожний час. Ти на крижі терпів од ран, каб откупить провины. Пане, приди, будь помеж нас у кожний час. Пане, приди, будь помеж нас
воскрес на третий день, каб подчинить нам небо. Пане, приди, будь помеж нас у кожный час. Пане, приди, будь помеж нас у кожный час. Духа Святого нам спаслал, каб посвятил нам сердце. Пане, приди, будь помеж нас у кожный час. Пане, приди, будь помеж нас у кожный нас. Ты заснаваў святы касцёл, каб стали мы одиным. Пане, приди, будь помеж нас у кожный час. Пане, приди, будь помеж нас у кожный час. Молімся. Боже, Ти святляєш кожного чоловіка, який на гэтый свет приходить. Освятли наши души зяннем Твоей ласки, каб думки наши были згодные с Твоей волей, каб яны щирым сердцем Тебе любили, праз Христа Пана нашего. Амен. Паслухаем парафіяльныя аб'явы. На гэтым тыдню літургіі адзначаем 19 сакавіка ў чацвер урачыстасць святога Юзафа, абранніка Найсвяцейшай Панны Марыі. Гэта абавязковая ўрачыстасць, гэта значыць, у гэты дзень мы павінны па магчымасці быць у касцеле і адмовіцца ад неабавязковай працы. Таксама гэта дзень імянінаў арцыбіскупа Юзафа Станеўскага, мітрапаліта Мінска-Магілёўскага. Молімся за дастойнага імянінніка ў гэты дзень. Святыя імшы ў нашым касцёле будуць о гадзіне 8, 10 і 18 вечарам. Нагадваем, што набажэнствы крыжовага шляха кожную пятніцу пасля вячэрняй імшы, а для дзяцей у суботу о гадзіне 15, кожную нядзелю пасля святой імшы о гадзіне 10, набажэнства песняў жальбы. Рэкалекцыі ў нашай парафіі адбудуцца 26, 27 і 28 сакавіка. Таксама ў суботу, найбліжэйшую 21 сакавіка, пасля вячэрняй святой імшы адбудзецца крыжовы шлях для моладзі. Сардэчна запрашаем маладых людзей да ўдзелу ў гэтым набажэнстве. Заахвочваем у часе Вялікага посту паклапаціцца пра нашых хворых, каб яны маглі прыступіць да святых сакраментаў. Можна запісаць адрасы хворых у канцылярыі на чацверг, і гэта будзе апошні чацверг, калі мы будзем адведваць хворых перад святамі, таму што ў наступны тыдзень гэта ўжо будуць рэкалекцыі, а там вялікі тыдзень. У часе рэкалекцыі таксама адведаем хворых на вёсках. Усе, хто не паспее, калі ласка, пасля Вялікадня. Сёння пасля святой імшы о гадзіне 17, гэта значыць цяпер, дзеці і моладзь нашай парафіі пакажуць велікапостную сцэнку, таму не разбягайцеся, застаніцеся, паглядзіце, яны стараліся, рыхтаваліся. Вось, ім будзе таксама прыемна. У наступную нядзелю пасля святой імшы о гадзіне 17 катэхеза да бежмавання для дарослых. Нагадваем, што кожны другі чацверг пасля вячэрняй святой імшы у катэхетычным класе адбываюцца біблійныя сустрэчы для дарослых. Хто хацеў бы бліжэй запазнацца з Бібліяй, Божым словам, сардэчна запрашаем.
Таксама прыпамінаю, на алтары святога Юрыя знаходзіцца фігура, гэта фігура з нацыянальнага санктуарыя ў Буцлаве. Пробашч просіць аб дапамогу рэстаўрацыі гэтай фігуры. Хто хацеў бы скласці якоесьці ахвяраванне, там ля фігуры стаіць скарбонка, у якую можна скласці ахвяраванне. Дзякуем за ўсе ахвяраванні на ўтрыманне нашага касцёла, нашай парафіі, за тыя, якія прыносяць таксама на плебанію для святароў. Няхай добры Бог аддзячыць дабрыню вашага сэрца. На мінулым тыдні да пана адышлі нашыя парафіяне. Марыя Муліца, 86 гадоў, Віктар Маркевіч, 65 гадоў, Ядвіга Лыскоіч, 63 гады, Леанарда Прэдка, 60 гадоў, Уладзімір Гайдаровіч, 61 год. Вечны адпачынак дай ім, пане, а святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць, коі вечным. Аман. Даверым новараспачаты тыдзень усю нашу парафію Маці Божай, Тваёй абароне. Адаёмся, святая Богородица, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, Ты заступніца наша, Сынам сваім нас паяднай, Сыну свайму нас даручай, Сыну свайму нас аддавай. Столькі было б аб'яваў, жадаю добрага адпачынку сёння, таксама плённага тыдня працы. Папросім ксяндза Антона, каб удзяліў нам Божае благаслаўленне. Пан з вами. И с Духом Твоим. Няхай благословить вас Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амин. Идите с упокои Христа. Дякуем Пану Богу. Ты за нас терпел от ранов, Єсу Христе, змилуйся над нами. Ты за нас терпел от ранов, Єсу Христе, змилуйся над нами. Ты за нас терпел от ранов, Єсу Христе, змилуйся над нами. Ангел Панський звістував Панні Марії, і зачала от Духа Святого. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен. Вось я, слуга Панская, нехай мне станется поводле Твоего слова. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен. А Слово сталося телом и поселилося меж нами. Дай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен. Вечный отпочинок дай им, Пане, а святло вечное нехай им светить. Вечный отпочинок дай им, Пане, а святло вечное нехай им светить.
Вічний адпочинок дай їм, Пане, а світло вічне нехай їм світить. Амен. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Теперь и завсёды, и навеки вечные. Амен. Святий Архангеле Михайле, бережи нас у змаганні, будь нам обороною супроть спокусов і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, моцею Божою скинь у пекло сатану і інших злих духов, які на згубу душов снують по світі. Амен. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен.